Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. У кожнага майго суразмоўцы ёсць крэда. Вось у сённяшняга госця крэда гэта гучыць так: каханне ў сэрцы, а дабро ў руках. І пакуль жывеш на гэтай зямлі, ніхто твоё прызначэнне за цябе не выканае. Вось гэтая крэда майго сённяшняга суразмоўца, гісторыка, краязнаўца, галоўнага рэдактара краязнаўчай газеты Владзіміра Гіліпа. Вітаю, Владзімір Александрович. Вітаю, таксама. Владзімір Гіліп, гісторык, краязнаўца, дзяржаўны дзеяч Беларусі, галоўны рэдактар краязнаўчай газеты. Нарадзіўся ў Капыльскім раёне. Скончыў гістарычны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Працаваў у гістарычным і музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны, у Цэнтральным камітэце Кампартыі Беларусі, намеснікам міністра культуры Рэспублікі Беларусь. Владзімір Гіліп быў старшынёй Рады Беларускага фонду культуры. На працягу больш чым 15 гадоў галоўны рэдактар краязнаўчай газеты. Владзімір Александрович, відаць, самая галоўная падзея вось нядаўняга часу – гэта краязнаўчы форум. Наколькі я ведаю, вось гэтае жаданне правесці гэты форум, як і стварэнне краязнаўчай газеты, напэўна, яны супалі ў свой час, і вось гэты форум прайшоў. Якія галоўныя, можа быць, вынікі, галоўныя ўражанні пасля гэтага форума? Мои ўражанні – это выключна добрые. От того, что краязнаўцы собраліся разом. Яны давно марылі про такую сустрэчу. Вот наша краязнаўчая газета выдаецца толькі 18 год. А тэма краязнаўства існуе з 20-х гадоў мінулага стагоддзя. І час ад часу думка аб тым, што краязнаўцам трэба сабрацца разам, каб абмеркаваць усе пытанні, звязаныя з радзімазнаўствам, паднімаліся і на месцах, і паднімаліся наверсе. Аднак нешта ўсё ўвесь час замінала. Нават цяжка сказаць, што. Можа, таму што такое краязнаўцы? Людзі в асноўным, якія жывуць далёка ад цэнтра Мінска, рэдка сустракаюцца адзін з адным, таму што розныя раёны, розная геаграфія, так назовем у кожнага. Але апошнія 20-25 год было заўважана, і заўважана дзякуючы краязнаўчай газеце, што краязнаўства і пашыраецца, і паглыбляецца. Яно становіцца масавым. І гэта чаму я кажу пра краязнаўчую? Таму што краязнаўцы пішуць у краязнаўчую газету. Яна абагульняе гэта не выпадкова. У 2005 годзе газета выдаецца з 2003 года, а ў 2005 годзе краязнаўцы і сабраліся разам. Можа, першы раз за апошнія 30, а можа і 40 год яны сабраліся разам для таго, каб аб'яднацца ў адзінае краязнаўчае таварыства. Ініцыятарам быў Беларускі фонд культуры, так? Так, Беларускі фонд культуры. Я тады узначальваў Беларускі фонд культуры. Беларускі фонд культуры з'яўляецца заснавальнікам гэтай газеты, таксама разам са мною. Таму газета з'явілася якраз таму, што патрэбна было гэта аб'яднанне. Владимир Александрович, пра газету мы зараз будзем гаварыць. І некалькі ўсё-такі слоў, што было на краязнаўчым форуме, якія галоўныя былі прыняты там рашэнні. Самае галоўнае рашэнне аб'яднацца, дзякуючы форуму, дзякуючы выказванням краязнаўцам, мы ўжо ведаем, што ўсе імкнуцца аб'яднацца в одно таварыства, таварыства краязнаўцаў. Вот это першы, можа, пасыл такі у рэзалюцыі нашего форума. Другі – это падказка і краязнаўцам, і уладзе.
працягнуць выданне кнігі памяць, працягнуць праз дапаўненне, праз змены. 30 год выдавалася кніга. Мы ўжо з вами жывем у новай краіне, у дзяржаве, самастойнай дзяржаве, у якой абсалютна іншыя погляды ўжо і на далёкае мінулае. Таму гэты крок, які зрабіў форум, павінен падказаць нашай дзяржаве, што кніга памяць каштоўнейшы, скажем, дар для таго, каб можна было захаваць гістарычную памяць аб нашых продках, аб нашай дзяржаве, аб нашай краіне. Владимир Александрович, ну вось цяпер настаў час пагаварыць пра краязнаўчую газету. Я памятаю вот тыя гады, калі вот вы, будучы старшынёй Беларускага фонда культуры, вось з гэтай ідэяй пачалі хадзіць, пачалі думаць, пачалі вось рашаць, як стварыць гэтую газету, бо газета, яна ўзнікла як грамадская газета, якая вось выдаецца толькі, ну, скажем, фондам культуры, так? Хутчэй усё это проста гісторыя існавання самого фонда культуры. Ну, не выпадкова. З тых праграм, якія спачатку пачаў і вылучыў беларускі фонд культуры, потым зацікавілася і дзяржава. Яны сталі праграмамі Міністэрства культуры сумесна з беларускім фондам культуры. Праграма вяртання каштоўнасцяў і праграма бібліятэка, нацыянальны асяродак культуры. І, урэшце рэшт, зацікавіліся і такою, ну, скажем, на першы, можа, і зусім маштабнай працаю, якая ўзнікла ў беларускім фондзе культуры. Тэма – это моя родная вёска, мой родный дом, моя краіна. Это ўсё дзяржава ператварыла у год малой радзімы. Годам малой радзімы захапіліся ўсе газеты, не толькі краязнаўчая газета, і это стала маштабнаю праграмаю дзяржаўнаю. Год пераўтварыўся ў 2, а потым год стаў 3. І спадзяюся, і пра гэта казалі краязнаўцы нашы, што дай Бог, каб ён быў і 5, і 10, і 100. Таму што ўсе мы, урэшце рэшт, выйшлі з малой радзімы, так. З малой радзімы. Вот вы закранули праект вяртання. Вяртання – гэта вяртанне каштоўнасці, вяртанне імёнаў. Якія, можа быць, галоўныя можна вызначыць моманты, звязаныя вот з гэтым праектам вяртання нашых каштоўнасцей? Тым, у чым прымаў удзел беларускі фонд культуры, это першае і галоўнае, можа, з чаго пачалося ўсё, гэта пошукі таго, што і дзе за межамі нашай краіны знаходзіцца сёння. І дзякуючы кнігавыданню нашага фонда, это 7 тамоў кніжак вяртання, дзе якраз і гаворка ідзе аб тым, дзе трэба шукаць. Сам я назіраю за тым, як многія музеі, той же Магілёўскі, той же Нясвіжскі, Мірскі, уже з гонарам гавораць, а мы гэта набылі. Гаворачы з кожным сваім суразмоўцам, я ўсё-такі цікаўлюся асабістым жыццём. Гэта вельмі цікава, таму што, вот, напрыклад, тое, што я ведаю, тое, што вы гаварылі, і мы з вамі сустракаліся, я памятаю даўным-даўно у Полацку, калі вы прыязджалі, я працаваў тады у Полацку. Вось вы сказалі, што 15 гадоў таму вы не умелі, не маглі гаварыць на беларускай мове, таму што ў школе не вывучалі, бацька ваенны. Вось цяпер мы чуем, якая у вас мова. Ну, можа, не дасканалая мова, але, ведаеце, я чамусьці ўспомніў, калі вы задалі пытанне,
а што вот, цікава было ў вас? Як сказаў бы мой бацька, ці мой дзед Пракоп, ён бы сказаў так, а нічога цікавага не было. І ён бы, конечно, памыліўся. Таму што, заглянуўшы ў глыбіні свайго роду, ты бачыш, наколькі многа цікавых людзей тваіх папярэднікаў было ў гэтым родзе. І яшчэ што цікава, што от вёска, дзе я нарадзіўся, менавіта ў гэтай вёсцы, все прозвішчы былі, на мой погляд, найстаражытнейшыя. Ну, зараз бы сказалі мінушкі. Сокал, ластаўка, варабей. То есть прыродныя назвы. Гэтыя прозвішчы ніяк не мяняліся. Яны захаваліся. Вот чаму я зараз і вылучаю такую тэму, каб тыя вёскі, якія зніклі з нашых абшараў, іх няма ўжо сёння. Знікаюць жа вёскі, мы ведаем, па якіх прычынах, не будзем давацца ўжо ў глыб этого, але на месцы кожнай вёскі паставіць абавязкова які-небудзь мемарыяльны знак альбо проста валун прывесці, паставіць шыльдачку, на якой напісаць не толькі назву этой вёскі, а і нашы гістарычныя прозвішчы. Мы заканчиваем нашу программу заўсёды такой кароткай пытанкай для ўсіх нашых гасцей. І вось хацелася б вам задаць гэтае пытанне. Працягніце, калі ласка, такую фразу «Беларусь – гэта». Для меня это моя родина. І назовіце вось 3 месцы нашай краіны, у якіх бы хацелася пабываць вам, і вы б параілі пабываць кожнаму беларусу. Назову твой Полоцк. Ну, Полоцк варты. Абавязкова. Скажу, што Гродно дастойны таго, каб там пабывалі. Ну і не прымяніце, калі ласка, пабываць у Нясвіжы і Міры, таму што гэта ўжо шкурнае маё. Таму што я пачыналася ідэя з майго кабінету стварэння Нясвіжскага запаведніка, гісторыка-культурнага запаведніка і Міра. Вось такое пытанне. Калі б раптам была такая магчымасць, уявіце сабе, з кім бы з гістарычных выбітных асоб нашай гісторыі і культуры вы хацелі б сустрэцца і пагаманіць? Это знянацку, канешне, пытанне, але, відаць, все-таки, сыходзячы з таго, што я у пэўным сэнсе слова краязнаўца, я б хацеў бы зараз сустрэцца з тымі, хто пачынаў гэты рух, пра што яны думалі у 20-тыя гады. Той жа Ігнатоўскі, з пачынальнікамі руху. Вот з імі я б хацеў бы сустрэцца і пагаманіць, і пераканаць іх, што краязнаўства не памерла, што яно жыве і развіваецца, дзякуючы нават нашаму форуму. І краязнаўчай газеце. А што вы зараз чытаеце сучасных беларускіх аўтараў і каго б вы параілі пачытаць нашым тэлегледачам? Для того, каб стаць беларусам сапраўдным, шчырым, такім, як нас стварыла гісторыя, трэба з усіх чытаць у першую чаргу. Гэта Коласа, Міцкевіча Адама з гісторыі і Караткевіча абавязкова. Дзякуй. Ну і апошняе пытанне. Пытанне такое, што для вас беларуская мова? Мова як на дабрыню замова. Читайте краязнаўчы газет. Ну што ж, дзякуй. Дзякуй, Владимир Александрович. Я нагадаю нашим телегледачам, што вось крэда Владимира Александровича вызначана было трапна, і сённяшнім маім госцем быў Владимир Александрович Гіліб, галоўны рэдактар краязнаўчай газеты. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.